Існуе толькі адзін шлях. Шлях Мандалора. Да што такое ўвогуле гэты Мандалор? Давайте разбірацца. Гісторыя мандалорцаў пачынаецца з Бобы Фета. Культавы маўклівы паляўнічы з загаловамі упершыню з'явіўся на экране ў 1978 годзе ў анімацыйным сегменце сумна вядомага святочнага спецвыпуску. Будзем шчырымі, гэта адзіны ўрывак фільма, які можна глядзець без пагрозы для псіхікі. Публіку зацікавіў новы персанаж, інтарэс да якога яшчэ да святочнага спецвыпуску падагрэла з'яўленне Бобы ў кампаніі Дарта Вейдера на ўрачыстым парадзе ў Сан-Ансельма, а таксама выхад фігуркі ад кампаніі Кеннер. Затым Боба Фет з'явіўся ў фільме «Імперыя наносіць удар у адказ». І, нягледзячы на вельмі немнагаслоўную і нядоўгую ролю, паспеў здабыць прыхільнасць гледачоў. Не кожнаму ўдаецца высачыць 1000гадовы сокал, паспрачацца з Дартам Вейдерам і застацца пасля гэтага ў жывых. Але яшчэ больш уяўленне фанатаў распаліла навелізацыя. Аўтар кнігі Дональд Глуд абмовіўся, што браню Фета першапачаткова насіла група злых воінаў, якую перамаглі джедаі падчас войнаў клонаў. Гэтая незнарок кінутая фраза – адсылка да ранніх этапаў вытворчасці фільма. Першапачаткова ў сцэнарыі 5-га эпізоду павінны былі з'явіцца закаваныя ў белую браню суперкамандас. Мастакі Ральф Маккворы і Джо Джонстон нават зрабілі некалькі эскізаў, якія ў далейшым і ляглі ў аснову касцюма Бобы Фета. Дарэчы, само слово «мандалорац» ні разу за ўсю гісторыю «Зорных войнаў» не прагучала з экрана кінатэатра. Фанаты даведаліся пра паходжанне Фета выключна з апублікаваных эскізаў Макквары і Джонстона, а таксама са спадарожных тавараў. Пасля поспеху Бобы Фета ў імперыі фанаты чакалі, што вяртанне джедая замацуе культавы статус персанажа. Джордж Лукас быццам бы нават паабяцаў, што ў заключнай частцы трылогіі у маўклівага паляўнічага загаловамі будзе больш экраннага часу. На жаль, у выніку Фет ганебна згінуў у пашчы Сарлака. Аднак папулярнасць героя ад гэтага не паменшылася. Ужо праз некалькі гадоў мандалорцы ўпершыню аб'явіліся ў коміксах. Сцэнарысты выдавецтва Марвел увялі ў апавяданне Фена Шысу і яго абаронцаў. Групу наймітаў, якія дапамагалі паўстанцкаму альянсу вызваліць Мандалор ад імперскага ўплыву. А неўзабаве і сам Боба Фет вярнуўся з таго свету. У серыі «Цёмная імперыя» аказалася, што славуты воін не па зубах нават пражэрліваму Сарлаку. Сам Лукас доўгі час не раскрываў дэталі біяграфіі Бобы. Спачатку аўтары пашыранага сусвету нават меркавалі, што насамрэч пад мандалорскай бранёй хаваецца былы імперскі штурмавік Джастер Мэрил. І толькі атака клонаў праліла святло на сапраўднае паходжанне Бобы, які аказаўся першым клонам, а фактычна сынам мандалорца Джэнга Фета. У легендах далёкай-далёкай галактыкі мандалорцы вялі сваё паходжанне ад тонгаў. Тонгі жылі на Карусанце. Гэта раса роднасных людзям істот, якія выдзяляліся высокім ростам, вялікай фізічнай сілай і шэрай скурай. Яны былі дамінуючай сілай на планеце. Аднак іх панаванню прыйшоў канец, калі супраць іх аб'ядналіся іншыя народы. Развязалася кровапралітная вайна, якая скончылася выгнаннем тонгаў з Карусанта. Паводле паданняў, аднойчы качэўнікі на чале з Мандалорам I прыбылі на планету, населеную міфазаўрамі. Гіганцкімі неразумнымі рэптыліямі, найбуйнейшыя з якіх дасягалі памераў невялікага мястэчка. Мандалорцы перабілі ўсіх міфазаўраў і вырашылі зрабіць гэтае месца сваім домам. Планета атрымала назву Мандалор, а ў культуры народа замацавалася паняцце, што дом – гэта месца, дзе мандалорац вешае на сцяну сваю маску. Вайна спрадвеку адыгрывала цэнтральную ролю ў мандалорскай культуры. Лічылася, што багі спрыяюць вайне,
Таму мандалорцы часта адпраўляліся ў крыжовыя паходы, выразаючы пад нуль цэлыя народы. А калі галактыку ахапіла вялікая вайна сітхаў, мандалорцы былі толькі радыя прыняць у ёй удзел. Ваюючы на баку сітхаў, мандалорскія крыжаносцы здолелі нанесці удар у самае сэрца рэспублікі, ажыццявіўшы самагубную вылазку на Карусант. У выніку джедаям удалося адолець сітхаў і іх саюзнікаў. Але паражэнне толькі распаліла апетыт новага мандалора, найвышэйшага. Наступныя 20 гадоў мандалорцы павольна, але адданна рыхтаваліся да новай вайны. Яны спусташалі светы, якія не ўваходзілі ў рэспубліку, на мяжы нязведаных рэгіёнаў, і прымалі ў свае шэрагі прадстаўнікоў іншых рас. Рэспубліка аказалася зусім не гатовай да вайны. Неакрыжаносцы ураганам пранесліся па галактыцы, змятаючы рэспубліканскія флаты, спусташаючы цэлыя зорныя сістэмы і знішчаючы адзін свет за іншым. Ордэн джедаяў ухіліўся ад канфлікту, і рэспубліка несла цяжкія страты. Але ўрэшце рыцару джедаю Рэвану і яго паслядоўнікам-рэваншыстам удалося пераламаць ход вайны. Мандалор найвышэйшы загінуў, кланы распаліся, і мандалорцы рассеяліся па ўсёй галактыцы, стаўшы піратамі, наёмнымі забойцамі і паляўнічымі загаловамі. Толькі за некалькі гадоў да войн клонаў мандалорац па імені Джастер Мэрыл зноў аб'яднаў разрозненыя кланы. Мэрыл хацеў, каб воіны жылі ў адпаведнасці з кодэксам гонару суперкамандас. Але не ўсе мандалорцы гарэлі жаданнем пакідаць упадабанае за тысячагоддзі рамяство наймітаў, што змагаецца за любога, хто больш плаціць. Паміж сапраўднымі мандалорцамі, якія рушылі за Мэрылом, і дазорам смерці, які адкалоўся ад іх, выбухнула сапраўдная грамадзянская вайна, у якой загінуў як Мэрыл, так і лідар дазора, Тор Вісла. Але перад смерцю Вісла паспеў нанесці па саперніку смяротны удар. Ён падманам нацкаваў на сапраўдных мандалорцаў джедаяў пад камандаваннем тады яшчэ майстра Дуку. Не разабраўшыся ў сітуацыі, джедаі, лічачы мандалорцаў з бродам жорсткіх і беспрынцыпных наймітаў, выразалі ўсіх да адзінага. Уцалеў толькі адзін воін – пераемнік Мэрыла Джанго Фет. Фет здолеў адпомсціць Вісле загібель мандалорцаў, але ён страціў сэнс жыцця. Тады яго і знайшоў Дуку, які ўжо перайшоў на цёмны бок. Пасля таго, як Фет стаў донарам для вялікай арміі рэспублікі, многія мандалорцы уладкаваліся ў армію інструктарамі. Дзякуючы ім, нямалая колькасць клонаў пераняла мандалорскія традыцыі. А адзін клон, ARK-штурмавік Альфа-02, нават адрадзіў мандалорскіх суперкамандас. У часы імперыі новым лідарам мандалорцаў стаў Фэн Шыса. Ён лічыў за лепшае не ўмешвацца ў агульнагалактычныя разборкі і толькі зрэдку дапамагаў сваім сябрам з альянсу паўстанцаў. Аднак, асобныя мандалорцы удзельнічалі ў галактычнай грамадзянскай вайне па абодва бакі фронту. І толькі калі галактыка падвергнулася ўварванню расы жорсткіх захопнікаў, южань-вонгаў, мандалорцы, ужо пад кіраўніцтвам Бобы Фета, выйшлі з самаабвешчанай ізаляцыі і унеслі свой уклад у перамогу над вонгамі. У красавіку 2014 года Disney абнуліла ўвесь пашыраны сусвет. Але з гісторыяй мандалорцаў рэдкан адбыўся яшчэ раней, падчас працы над другім сезонам «Воінаў клонаў». Рэдкан, або рэтраактыўны кантынуітэт, гэта літаратурны прыём, пры якім усталяваныя ў творы факты змяняюцца, замоўчваюцца або абвяргаюцца наступнымі апублікаванымі працамі, якія, па ідэе, павінны захоўваць пераемнасць з ранейшымі творамі. Па ўспамінах Дэйва Філані, калі Лукас распавёў, што ў другім сезоне пакажуць «Мандалор», аніматар прыйшоў у захапленне. Але калі ён спытаў, што рабіць з усімі гісторыямі, ужо напісанымі аб мандалорцах, адказ Лукаса быў просты – ігнараваць.
Істотных разыходжанняў са старым канонам у войнах клонаў было ўсяго 2. Але яны перакрэслівалі ўсё тое, што фанаты ведалі аб мандалорцах на той момант. Па-першае, па новай задуме Лукаса і Філані, мандалорцы даўно адмовіліся ад ваяўнічага мінулага і ператварыліся ў пацыфістаў. А па-другое, Джанга Фет, легенда Мандалора, з гэтага часу стаў самазванцам. Зрэшты, не ўсе элементы пашыранага сусвету трапілі ў сметніцу. Войны клонаў узялі з легенд дазор смерці. У новай версіі ён ператварыўся ў паўтэрарыстычную арганізацыю, члены якой марылі вярнуць слаўнае ваеннае мінулае Мандалора. Старажытная гісторыя Мандалора засталася нязменнай. Як і ў легендах, мандалорцы новага канону ў мінулым былі ганарлівай ваяўнічай нацыяй, якая не раз сутыкалася з джедаямі. А адзін з самых вядомых сыноў Мандалора, Тар Візла, нават стаў паважаным членам ордэна. Але падчас чарговай вайны паверхня Мандалора ператварылася ў выпаленую пустыню. Насельнікам планеты прыйшлося шукаць прытулак унутры экстрана збудаваных гарадоў у выглядзе гіганцкіх кубоў. Катастрофа адбілася і на менталітэце мандалорцаў. Большая частка народа адкінула старыя звычкі, а тых нямногіх упартых, якія адмовіліся здраджваць старажытным традыцыям, саслалі на спадарожнік Канкордыя. Новыя мандалорцы абвясцілі сябе пацыфістамі і імкнуліся прытрымлівацца нейтралітэту ў галактычных канфліктах. Але падчас войнаў клонаў група прыхільнікаў старых традыцый, якая называе сябе дазорам смерці, убачыла ў вайне выдатны спосаб пазбавіцца ад улады законнай кіраўніцы планеты, герцагіні Сацін Крыс, і вярнуцца да вытокаў. Дзеля здзяйснення сваіх планаў, лідар дазору Прэ Вісла заключыў саюз з сепаратыстамі, але яго планы сарвалі Энакін Скайуокер і Обі-Ван Кенобі. Затым Вісла знайшоў сабе новага саюзніка у асобе Дарта Мола. Дазор смерці стаў членам створанага забракам, так называецца раса Дарта Мола, калектыва ценяў. Дазор дапамог Молу захапіць уладу над Мандалорам. Але ў працэсе Мол пазбавіўся і ад саюзнікаў, і ад супернікаў. Ад яго рук загінулі і герцагіня Сацін, і сам Вісла. На Мандалоры ўспыхнула грамадзянская вайна. І Палпацін выкарыстаў яе як падставу для ўвядзення на планету рэспубліканскіх войск. Аблога Мандалора стала адной з апошніх бітваў войнаў клонаў, а пасля абвяшчэння Палпаціна імператарам Мандалор трапіў пад уладу імперыі. За пару гадоў да бітвы пры Явіне мандалорцы ўзнялі паўстанне супраць імперскай акупацыі. Мясцовым мяцежнікам пры падтрымцы Фена Рау і каманды з Дані удалося коштам вялікіх ахвяр зрынуць імперскага губернатара Гара Саксона. Правіцельніцай Мандалора стала Бо-Катан, сястра герцагіні Сацін і некалі правая рука Прэ Віслы, і ўсе кланы сістэмы прысягнулі ёй на вернасць. Вайна ў галактыцы яшчэ далёкая ад завяршэння, і сыны Мандалора наўрад ці вярнуліся да пацыфізму. Неўзабаве пасля гібелі імператара і задоўга да ўзвышэння першага ордэна самотны паляўнічы за галовамі, падобны на Бобу Фета, вандруе па галактыцы. І хто ведае, куды завядзе яго дарога.